Вітаю всіх прихильників білоруської літератури. На міжнародному книжному кірмаші в Празі ми зустрілися з Анкою Палай, яна ж Алена Козлова. Яна тут опинулася не випадково, яна удзельніца вельмі моцнай беларускай праграмы на гэтым кірмашы. Прывітанне, Алена. Добрый день, Ян. Алена Козлова, Анка Упала, яна пісьменніца, перакладчыца, публіцыстка і рэдактарка, аўтарка кніг прозы «Дрэва Энталіп» і «Нас заснежаны востраў». Але сёння будзем гаварыць не пра ейныя кнігі уласныя, а пра кнігі, якія яна адрэдагавала і выдала. Пагаворым сёння пра выдавецкую ініцыятыву «Фляумбаум». Вы згодны? Згодна, Алена? Добра. Добра. Слухайце, растлумачце на пачатку, што такое гэтая выдавецкая ініцыятыва «Фляумбаум». Гэта выдавецтва, якое мае фармальную рэгістрацыю, ці гэта проста такі брэнд, які ажыццяўляецца пры дапамозе нейкага іншага фармальнага выдавецтва? Ну, я спачатку трошки папраўлю. Я не рэдагавала гэтыя кнігі, я галоўная рэдактарка гэтай выдавецкай ініцыятывы. Галоўная рэдактарка выдавецтва. Так, рэдактару кніг быў Алена Карпу асобны. Гэта такая выдавецкая ініцыятыва, якая мае на мэце спрыяць выданню пісьменніц жанчын. Найперш, гэта інтэлектуальная, такая моцная літаратура, як мастацкая, так і дакументальная. Вось у нас ужо выйшлі першыя кнігі дзве. Гэта Ева Віжнавец, якую вы згадалі, і Таня Скарынкіна. Фармальна, якби, мы зарэгістраваныя і арганізацыя, але мы пакуль што не маем выдавецкай рэгістрацыі, таму мы якби працуем у партнёрстве з іншымі выдавецтвамі беларускімі, якія маюць такую рэгістрацыю. Вось, в прынцыпе, з любым выдаўцом мы можам заключаць дамову, і любы, як і фізічная асоба, так і арганізацыя можа заключаць такую дамову і выступаць вось такім чынам выдаўцом. Так, пакуль перайсці канкрэтна да гэтых кніг, якія з'явіліся ў гэтай выдавецкай ініцыятыве, я б хацеў яшчэ вас папрасіць растлумачыць назву гэтай ініцыятывы «Фляумбаум», адкуль яна ўзялася. Гэта все насамрэч канцэптуальна, то бок прыдумала гэту назву я, тому што перада мной стаяла такая задача. Паколькі мы маем на мэце прамоцыю сучасных беларускіх аўтарак, пісьменніц, якім даводзіцца цяжэй, якby, ну, у любой, в прынцыпе, у любой сферы жанчыны маюць большыя цяжкасці ў тым, каб вось не сутыкнуцца за гэтай шкляной столей і рухацца па кар'ернай лесвіцы і так далее, атрымліваць нейкую прамоцыю. То бок, калі вы паглядзіце на тыя кнігі, якія перакладаюцца, напрыклад, на беларускую мову, ці іх гэтых аўтарак нават замежных будзе значна менш, чым мужчын. І гэта не выпадковасць. Тое самая сітуацыя з беларускімі пісьменніцамі, то бок, в прынцыпе, да жаночай творчасці існуе пэўны скепсіс, і вось мы маем на мэце такой скепсіс пераадольваць і дапамагаць жанчынам. Гэта ж не праблема сіюмінутная, то бок тое, з чым сутыкаюцца сучасныя аўтаркі толькі цяпер у гэтым часе. У мінулым было ўсё яшчэ горай. То бок, калі мы паглядзім школьную праграму, то мы там знойдзем вобмаль жаночых імёнаў. Калі мы зойдзем у нацыянальную бібліятэку ў Мінску і паглядзім на прыгожыя пано, якія ўпрыгожваюць сцены нацыянальнай бібліятэкі, можна вось так колам прайсціся, там будуць выявы волата ў беларускай літаратуры, падпісаны са сваімі імёнамі, і гэта будуць мужчыны. Там некалькі ўсяго жанчын, гэта зараз дакладна ўсіх не згадаю і тое, але яны, вот, напрыклад, там ёсць Лаіза Пашкевіч, у яе не было дзяцей, але вось гэтыя некалькі жанчын, якія намаляваны на гэтым пано, яны з дзецьмі намаляваны. То бок, у мінулым жанчыне было яшчэ цяжэй увайсці ў літаратуру, сцвердзіць як інтэлектуалка. І вось Евгения Фляумбаум – гэта адно з такіх імёнаў, якія мы б хацелі вярнуць з нябыту. Гэта былі пісьменніцы, якія спрабавалі, былі пісьменніцы з талентам, але яны не здзейсніліся напоўніцу. Чаму яны не здзейсніліся? Гэта асобная гаворка.
вось мы б хацелі паказаць, што мы не, канешне, не ўзніклі вось проста з ніадкуль пад намі. У нас ёсць грунт, у нас ёсць карані. То тыя жанчыны, якія былі да нас, тыя жанчыны, якія спрабавалі, але ў якіх, магчыма, не атрымалася. Вось, допустим, Алайза Пашкевіч неяк зацвердзіла сваё імя, змагла выказацца, і нейкія тэксты засталіся, і імя яе гучыць, нават прэмія з'явілася ў беларускай літаратуры. Евгенія Пфляумбаум дэбютавала у 20-х годах, прыкладна са сваімі каляжанкамі Зінаідай Бандарнай і Наталіяй Вішнеўскай. І далей адбываецца тое самае, што адбываецца, это вельмі часты сцэнар для жанчыны-творцы. Калі жанчына выходзіць замуж, яна знікае. Яна знікае з прафесійнай рэалізацыі, з відавоку, з бачнасці. Вот сёння мы гаварылі пра твар, жаночы твар беларускай літаратуры. Ці гэта проста такая папулісцкая фармулёўка, яка прыцягвае ўвагу, ці гэта сапраўды нейкі такі канцэпт, пра які варта гаварыць. Дзякуючы чаму з'явіўся гэты жаночы твар, і хутчэй за ўсё ён бы не з'явіўся, калі б не ўзнікла вось гэтага крызісу. Я казала пра тое, што калі сітуацыя нармальная, калі б выбары праходзілі дэмакратычна, хутчэй за ўсё палітычнае жыццё Беларусі засталося з мужчынскім тварам цалкам. Калі мы паглядзім, хто сядзіць, прымае рашэнні па тэлевізары, мы бачым гэтых людзей, гэта пераважна мужчынскія твары. І гэтак працягвала бы быць, нават калі б все было добрае, там добрыя мужчыны таксама атрымалі магчымасць дэмакратычна балатавацца і гэтак далей. Толькі ў крызіснай сітуацыі, калі, умоўна кажучы, будзем казаць, кепскія мужчыны пасадзілі добрых мужчын, у жанчын з'явілася магчымасць выйсці і заняць лідарскія пазіцыі, як у Святланы Ціханаўскай, Марыі Калеснікавай. Калі б гэта крызісу не ўзнікла, гэты вакуум не ўзнік, яны б не атрымалі такой магчымасці. Тое самае з беларускай літаратурай. Таму вось гэта тэма для роздумаў, што добрыя мужчыны робяць так сама, як і кепскія. Я думаю, што гэта не толькі праблема беларускай літаратуры ці беларускага асяроддзя, беларускай палітыкі і краіны, а гэта тэма, яна шырэйшая, сусветная. Калі паглядзець на тое, колькі жанчын атрымала Нобелеўскую прэмію, там не ведаю, ці набярэцца 10%, можа 15%, скажем, рэшта ўсё мужчыны. Тое самае ў Францыі на прэмію Ганкураў, там таксама, скажем, жанчын няшмат. Нават калі пасля прэміі Ганкураў узнікла прэмія Феміна, дзе, скажем, журы было выключна жаночае, дзе менавіта стараліся ліквідаваць гэты перавагу, скажем, мужчынскага элементу ў культуры, у літаратуры французскай. Так што гэта мне зразумела. Недзе гады 2 таму назад я зрабіў агляд кандыдатаў на беларускую прэмію імя Гідройця. Я такі паставіў загаловак гэтага відэа, даволі правакатыўны, напісаў: можа, нарэшце дадуць жанчыне. Ведаеце, не мужчыны абразіліся на мяне, а менавіта жанчыны, якія вядомыя, скажем, сваёй фемінісцкай ангажаванасці. Яны мне закідалі, што гэтым загаловкам я таксама прынізіў жанчын, бо, скажем, жанчынам же ж павінны ацэньваць за заслугі, а не тое, што, скажем, яны ёсць, і ім трэба, скажем, нейк ураўнаважыць незалежна ад таго. Так што я гэтым хачу сказаць, што вельмі цяжка гаварыць пра гэтыя тэмы, менавіта пра, скажем так, гендерны баланс у літаратуры, у культуры. Што б не сказаць, вы заўсёды патрапляеце на нажы, правда? Трэба уважліва сачыць за сітуацыяй і спрабаваць разабрацца, чаму гэта сітуацыя такая. Так. Да прыкладу, таму што, да прыкладу, натуральна, што жанчыны хочуць быць ацэненымі па прафесійных, паводле прафесійных якасцях. Але вось паглядзіце нават на нашу сітуацыю. Ці горшая ў сваіх прафесійных якасцях і характары, у моцы характара Марыя Калеснікава ці Святлана Ціханаўская, ці горшыя яны за мужчын-палітыкаў. Ці ўсё-такі, разумееце, у жанчын ёсць брак аўтарытэту і брак даверу да іх прафесійных якасцей.
Калі ставіцца роўна, тады і даваць ім магчымасць праявіцца, тады вось будуць ацэньваць натуральна па якасцях, тады не будзе гэтага дысбалансу. У патрыархатных грамадствах адзначыць, што акурат мужчыны атрымліваюць гэтай там плюс колькі-то працэнтаў даверу да таго, што яны робяць прафесійна, як бы, і атрымліваецца, што акурат у мужчын заўжды ёсць гэты задзел. То бок яны могуць быць роўныя прафесійна, але мужчына давер будзе болей, і ён атрымае прыярытэт. Таму вось гэтым трэба на гэта зважаць. Так, я думаю, з гэтага такой агульнай ступенькі давайте пяройдзем уже на канкрэтную літаратурную. Скажыце, чаму першымі кнігамі в гэтай серыі аказаліся кнігі Тані Скарынкінай і Эвы Вежнавец? Хто прапанаваў менавіта іх? Яны самі прапанавалі, ці гэта вы проста ведалі, што такія кнігі ёсць і іх варта было б выдаць? Вось так, я хочу адзначыць, што, канешне, наша выдавецкая ініцыятыва жаночая, і мы маем на мэце рабіць прамоцыю жаночай літаратуры. Гэта быць жанчынай недастаткова, каб надрукавацца ў нас. То бок галоўнае гэта высокія мастацкія якасці тэкста. І мне было вядома, што Ева Вежнавец і Таня Скарынкіна гэта вельмі добрыя пісьменніцы. Я іх адношу асабіста да першага шэрагу сучасных пісьменніц Беларусі і пісьменнікаў. Я лічу, напрыклад, што ўсё, што яны пішуць, практычна любое выказванне з'яўляецца літаратурай. У кожным разе можна падсумаваць, што вось з гэтымі дзвюма кнігамі гэта не быў халасты стрэл, хаця б, скажам, такім доказам будзе тое, што абедзве кнігі апынуліся у доўгім спісе сёлетняй прэміі Гідройца. Пажадаем ім, каб яны апынуліся ў кароткім спісе і, магчыма, атрымалі таксама прэміі. На заканчэнне я б хацеў вас запытаць, можа, такое традыцыйнае пытанне, а што далей з выдавецкай ініцыятывай Фляумбаум? Што вы плануеце далей рабіць? Маеце ўжо на ўвазе нейкія канкрэтныя кніжкі канкрэтных аўтараў? Так, у нас аўтара рыхтуецца шэраг кніг, як уласна беларускіх, так і перакладных. Але напраўду мы стартавалі ў найгоршы напэўна час, які можна было стартаваць, вельмі неспрыяльны. І таму наша дзейнасць яна ускладненая ў усей гэтай сітуацыі, у якой мы знаходзімся. Але неўзабаве мусіць з'явіцца некалькі кніг. Я думаю, што яны будуць таксама заўважныя. Дзякую, Алена, вам за размову. Я нагадаю, мы гаварылі з Аленай Казловай, галоўнай рэдактаркай выдавецкай ініцыятывы Фляумбаум. Мы з ёю сустрэліся на міжнародным кніжным кірмашы у Празе, дзе яна выступала таксама як аўтарка з чытаннямі сваіх твораў. Дзякую усім за ўвагу, за цярплівасць. Сачыце за абнаўленнямі нашых відэа.